Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. У эфире новинный час мясцовы, студия Олеся Ушакова и галоўнае сёння. Уборка наближается до финишу. Сельчанам засталось сжать извести с полёў меньше трети збожжавых. Вярнуць спакой и радость на территории Молодежинского района завершилось специальное комплексное мероприемство «Быт». Дорога железная, праца золотая. 4 жніўня свои профессийные святы адзначылі белорусские чыгуначники. Уборка наближается до финишу. Меньше трети збожжавых засталось сжать извести с полёў района сельчанам. По 50 и больше центнеров с гектара маюць на Молодежинской сортово-пробавальной станции. У гаспадарках Хоухлава, Селіўцы, Гарадзілава, Палачаны. А першими справіць дажынкі хутчэй за ўсё хлебаробы з Хажова Агра 2009. Там засталось убрать лічаныя гектары плошчаў. У районе уже 24 комбайновые экипажи записали на свой рахунок по 1000 и больше тонн молочного зерня, а некоторые водители стали двухтысячниками. Сёлетні ўраджай, дарэчы, будзе больш важкім, чым леташні. На гэты час сельчане сабралі з палёў каля 53 тысяч тонн збожжа, а лета за уборку намалацілі 55,5 тысяч тонн. Пры тым, што 30% плошчаў з каласавымі яшчэ чакаюць руплівых рук вяскоўцаў. По гарачых слядах згон скутера раскрыли молодежинские пиратуники. Полным фіяска завершились сельские гонки на чужым скутеры у вёскі Гердуцішкі для 27-гадовага мінчаніна у кампании мясцовага прыяцеля. Аб знікненні двухколавага транспарту паведаміў 68-гадовы уладальнік скутера Horse Motors. Увечары ён яго прыпаркаваў у хляве на сваім участку, а раніцай не выявіў. У ходзе аператыўна-вышуковых мерапрыемстваў была ўстаноўлена асоба падазраваемага. Праваахоўнікі мяркуюць, што хлопец пранік у хлеў пад дзеяннем алкаголю. Супрацоўнікі криминального вышуку Молодежинского РАУС и Управления внутренних спраў Мінаблвыканкама затрымалі падазраваемага ў сталіцы. Скутер быў знойдзены ў лясным масіве паблізу дзіцячага аздараўленчага лагера «Брыгантина». 3 жніўня гарэў жылы дом у Маладзечні па вуліцы Буйніцкага. Мужчына, які праязджаў міма, паведаміў аб пажары. На месцы выехала 5 адзінак тэхнікі. Падчас узнікнення пажару гаспадары знаходзіліся ў доме. Пажар цалкам знішчыў дах дома, пашкодзіў маёмасць і сцены. Аўтаномнага пажарнага павяшчальніка, які своечасова паведаміў бы пра пажар, у доме не было, пацярпелых таксама няма. Прычына пажару высвятляецца. Разглядваемая версія парушэння правілаў эксплуатацыі электрасетак і электраабсталявання. МНС папярэджвае, прычыны многіх надзвычайных сітуацый служыць безадказнасць чалавека і невыкананне правілаў пажарнай бяспекі. У выпадку пажару і іншых надзвычайных сітуацый неадкладна тэлефануйце па нумары 101 або 112. Вярнуць спакой і радасць. На тэрыторыі Маладзежынскага района завяршылася спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Быт». Яго мэта – прафілактыка правапарушэнняў і злачынстваў, якія адбываюцца ў сферы сямейна-бытавых адносін. Папярэджанне п'янства тэму працягне наш корэспандэнт. Праблема сямейных скандалістаў – тэма для міліцыі заўсёды актуальная і не новая. Не кожны можа прызнаць свае памылкі, а вось абвінавачваць ва ўласных грахах некага іншага – гэта заўсёды прасцей. А калі яшчэ сітуацыя падаграваецца спіртным, то наступствы здараюцца самыя розныя і драматычныя, і трагічныя. Хаця некаторыя могуць прымяняць насілле ў сям'і і ў цвярозым выглядзе. В настоящий момент на линию 102 поступило около 1000 сообщений в сфере семейно-бытовых отношений. Зарегистрировано около 700 правонарушений в сфере семейно-бытовых отношений, а также 27 преступлений было совершено в сфере семейно-бытовых отношений в текущем году. В Молодечинском РОВД на учете в отделе охраны правопорядка и профилактики состоит около 500 лиц. Из них более 140 – это лица, совершающие правонарушения в быту, то есть семейные скандалисты. Да кожнага з тых, хто трапіў у поле зроку міліцыі як сямейны дэбашыр, падыход індывідуальны. Таму ў складзе міжведамаснай групы, акрамя людзей у пагонах, прадстаўнікі службы занятасці, Цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, псіханеўралагічнага дыспансэра, дэпартамента аховы. Многія з парушальнікаў сямейнага ладу і суседскага спакою перабіваюцца выпадковымі заробкамі. Хаця сёння ў базе дадзеных шмат вакансій на пастаянную работу ў горадзе і на вёсцы. Усім у дапамогу буклеты і кансультацыі спецыялістаў з канкрэтнымі прапановамі наконт працаўладкавання. Эти же люди, которые в семейно-бытовых конфликтах задействованы, они могут стоять у нас на учете, они стоят на учете уголовно-исполнительной инспекции, мы оказываем им содействие в трудоустройстве. На сегодняшний день у нас заявлено более 1000 вакансий, из них 800 по рабочим специальностям, поэтому
При их желании оказать содействие в трудоустройстве мы можем в любой момент. Также мы можем направить их на курсы, чтобы они могли переобучиться по любой другой специальности. У многих сем'ях класічная праблема бацькоў і іх ужо даўно дарослых дзяцей. Пасля размоў з участковымі некаторыя з наведваемых свае паводзіны змяняюць. Хто з-за магчымай больш сур'ёзнай адказнасці перад законам, хтосьці проста ў безалкагольны перыяд пачынае бачыць сітуацыю з іншага цвярозага боку. Сямейныя адносіны – вельмі далікатная сфера, куды староннім звычайна ўваход забаронены. Але многім сем'ям вярнуць спакой і нармальныя ўмовы жыцця, у тым ліку і псіхалагічныя, дапамагаюць работнікі міліцыі. Комплекснае мерапрыемства «Быт» і накіравана на тое, каб не толькі прыцягнуць увагу грамадскасці да правапарушэнняў у сферы сямейна-бытавых канфліктаў, але і прыняць меры да змяншэння іх колькасці і сумеснымі намаганнямі абавязкова знайсці выхад з праблемнай сітуацыі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Сёння прафесійнае свята ў адной з самых маладых праваахоўных структур у Беларусі. Гаворка ідзе аб дэпартаменце фінансавых расследаванняў камітэта дзяржкантроля. 27 год супрацоўнікі структуры ахоўваюць эканамічную бяспеку краіны. Органы фінансавых расследаванняў дзяржаўнага кантролю ажыццяўляюць дазнанні па крымінальных справах аб карупцыйных злачынствах у эканамічнай сферы, а таксама аб злачынствах, звязаных з незаконным выпускам каштоўных папер, ухіленнем ад выплат падаткаў, незаконным атрыманнем крэдытаў, наўмысным банкротствам і гэтак далей. Маладзечынскі міжрайонны аддзел управлення дэпартамента фінансавых расследаванняў па Мінскай вобласці і горадзе Мінску ахоўвае фінансавую бяспеку беларусаў трэці дзесятак. Маладзечынскаму аддзелу падпарадкаваны яшчэ 3 рэгіёны – Вілейскі, Воложынскі, Мядзельскі і непасрэдна Маладзечынскі. Органы финансовых расследований являются достаточно молодой службой. 5 августа 1992 года считается днем образования органов финансовых расследований, когда в Главной государственной налоговой инспекции Министерства финансов Республики Беларусь было создано управление налоговых расследований. В 2019 году основные силы молодеческого МОФР были сосредоточены на контроле над расходованием бюджетных средств и кредитных ресурсов, направленных на реализацию государственных программ и крупных инвестиционных проектов, противодействию уклонению от уплаты налогов и незаконной предпринимательской деятельности, а также выявлению коррупционных преступлений в экономической сфере. За истекший период 2019 года по результатам деятельности Молодеческого межрайонного отдела в доход государства поступило не менее 130 тысяч рублей. К административной ответственности привлечено 28 юридических и физических лиц, выявлено 13 преступлений, в том числе уклонение от уплаты налогов, незаконная предпринимательская деятельность, хищение путем злоупотребления служебными полномочиями. Дарога жалезная, а праца залатая. 4 жніўня свой прафесійнае свята адзначылі беларускія чыгуначнікі, машыністы, дыспетчары і праваднікі. Чыгунка ў нашай краіне існуе з 1862 года і да сённяшняга дня застаецца важнай транспартнай структурай нашай дзяржавы, а чыгуначныя перавозкі часам і адзіным спосабам дастаўкі грузаў і пасажыраў. На тэрыторыі Маладзечынскага раёна работнікаў сталёвай магістралі налічваецца больш за 2000 чалавек. Гэта прафесіяналы сваёй справы, нялёгкая праца якіх стаіць за кожнай паслугай чыгуначнай сферы. Значнасць сталёвых магістралей немагчыма пераацаніць. Сёння гэта развітая і сучасная транспартная сістэма. Гэта ўсе навіны на сёння. Наступны агляд падзей глядзіце ўжо заўтра о 19 гадзіне. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.